я вяртаюся у краіну свайго дзяцінства. Гэтага патрабуе маё сэрца. Ах, божухны, мінулі гады, а лес не змяніўся. Ды што там гады? Стагоддзі лятуць, а край як быў, так і застаўся адным з самых лясных у краіне лясоў. Тут суцэльная і нават, здаецца, бясконцая сцяна хвойнага лесу. Яна заўжды бараніла ад ворага, раней відавочнага, цяпер нябачнага. Усяго хапіла. Нават аповеды настаўніка гісторыі больш паходзілі на легенды. Маўляў, першымі насельнікамі тут былі казачныя неўры. Ад іх, напэўна, і назва рэчкі пайшла, а ўжо ад яе мястэчка, потым горада. Неўры былі сапраўднымі чараўнікамі. Што ж, розныя замовы і зараз старыя добра ведаюць, а вось вясковыя дзядзькі з гэтага насміхаліся. Дурніцы казалі, тлумачылі ўсё проста. Людзі тут жылі з асаблівым норавам. Ні адно паўстанне не абыходзілася без іхняга ўдзелу. А вось бабуля, памятаю, увогуле казала якраз адсюль слаўны багатыр Паповіч. І прыклады прывозіла землякоў з такімі ж прозвішчамі. Ды дабаўляла, жылі тут драўляне, а тыя і сапраўды былі з асаблівым норавам. Не заплацілі даніны вользе, тая іх і знішчыла. Ой, і колькі я казак у дзяцінстве пачула. Наслухаемся, а потым давай адзін аднаго пужаць. Весела было. Дзе ж яно гарэзлівае, шчаслівае дзяцінства? Толькі ў памяці і захавалася. Бач ты, вось і гэтая альтанка засталася. Альтанкай гэты слуп мы называлі сярод сяброў. Дарослыя ж казалі, што ўвогуле гэта быў маяк на беразе Прыпяці. Але ж для нас у першую чаргу гэта было нязменным месцам сустрэчы і гульняў. А ўжо потым, калі пасталела, даведалася ад нашага мясцовага краязнаўца, што гэтая стрункая свечачка была калонай у сярэдзіне з вялікай фігуры Ісуса Хрыста. Калона гэтая стаяла пры ўваходзе ў парк, што належаў горватам. Яны былі самымі багацейшымі магнатамі на поўдні Палесся. Ды і вельмі шчодрымі, людзям плацілі золатам, а сялянскіх дзяцей заўжды песцілі. Але ж потым палац, які парк, прыйшлі ў запусценне, а фігуру Хрыста увогуле скінулі ў раку. То быў час, калі шмат святынь выкідалі ў бездну, спрабавалі павыкарчоўваць з народнай душы. Не атрымалася. Толькі гнеў нябёс і наклікалі. Але ж часцей за ўсё ў правінцыйным мястэчку было ціха і ўтульна, як ля шырокай і спакойнай Прыпяці. Тут жа месца для сваёй сядзібы і выбраў той горват. Старыя казалі, дзіўны быў чалавек. Да сёй пары памятаю легенду. Аднойчы ноччу нейкі пан згубіў некалькі медзякоў. Дык горват, каб падсвяціць яму, стаў сыпаць залатыя, а грошай у яго хапала. Надта ж дальнавідны быў, зямлёй не цікавіўся. Разумеў, тут яна толькі для лесу і прыгодная, пясчаная. Замест гэтага пабудаваў караблебудаўнічы завод і мануфактуру па вытворчасці розных там салодкіх прысмак. І зараз у горадзе застаўся не толькі будынак, нават тая ж самая прамысловасць, які ж малайчына, добрую памяць аб сабе пакінуў. Не тое, што іншыя паны, толькі падмуркі некалі велічных палацаў, а пакоі горвата стаяць. Чула, іх чакаюць яшчэ добрыя часіны. Адновіць. То будзе вельмі ж прыгожы палац на беразе Прыпяці. Нібы тая рака няўмольна бяжыць і час.
каб яго хоць трэшку спыніць, а лепей вярнуць. Вярнуць, каб выправіць памылкі, каб спыніць тых з хваравітымі амбіцыямі, каб яшчэ раз хаця б на імгненне трапіць у спакойнае вясковае жыццё, у кампанію сяброў і сваякоў, у тыя святы, якія засталіся ад прашчураў, яшчэ ад тых часоў, калі верылі ў сілу прыроды. І зараз купаллі ў нас адзначаюць весялей за Вялікдзень, так як гэта рабілі нашы продкі, язычнікі. З паганскіх часоў застаўся і абрад вяселля, кожны крок рэгламентаваны, і кожныя дзеянні з песнямі 300-400-гадовай даўнасці. А тых, хто ведаў, як нашкодзіць маладым, у нас кажуць зрабіць, альбо стараняцца, альбо намагаюцца задобрыць. Зараз, канешне, не тое. Шмат хто вымушаны быў з'ехаць з родных месц. Так здарылася. Зараз жа толькі песні ды ўспаміны засталіся. Яны нібы печы зімой грэюць душу. Некалі тут верліла паўнакроўнае жыццё. Гэта вёска, бадай адна са старажытнейшых на Беларусі, вядомая з 13 стагоддзя. Тое пацвярджаюць і пісьмовыя крыніцы, да і назва адпаведная, старажытна-славянская, мы кажам Вербавічы. Памятаю, як хадзілі да царквы, яна з 19 стагоддзя, памятаю пропаведзі вясковага свяшчэнніка пра тое, што нельга адначасова пакланяцца і Богу, і розным там башкам. Але ж у вяскоўцаў гэта было ў крыві родавай памяці. Адным словам, народнае хрысціянства. У ім больш народных вераванняў. Ад іх і зараз не атрымалася пазбавіцца. Нават да імені заступніцы нашай царквы Параскеўі яшчэ дабаўляюць пятніца. Некалі паганскай бажніцы, якая, маўляў, дапамагала жанчынам па гаспадарцы. Такія ж абавязкі і ў хрысціянскай Параскеўі, але ж тут да гэтай пары не забыліся і пра яе паганскі прататып. Кажуць, культ застаўся ад тых далёкіх неўраў.
Неўры з асаблівым норавам. Людзі непахісныя ні перад шматлікімі заваёўнікамі, ні перад рознымі хрысцітелямі. Тут аднолькава цяжка прыходзілася і дружынам Уладзіміра Хрысціцеля, і упаўнамочаным савецкай улады. Нікога не прымалі. Жылі па сваіх законах, а калі надалася магчымасць у гады рэвалюцыі, дык увогуле сваю дзяржаву паспелі абвясціць. То ж, мусіць, нездарма людзі называюцца нараўлянцамі, а мясцовасць нароўля. Тут нават мясцовая рачулка са сваім норавам маленькая, а не ведаеш, як сябе ў павадак павядзе. Але ж гэта адмысловая рыса і дапамагае палешукам трымацца насуперак розным там аргументам. Дапамагае перагортваць нават такія лісты календара. Мясціны дзяцінства. Яны назаўжды застануцца ў маім сэрцы. Гэтая частка зямлі беларускай.